Отца и Сына и Духа Святого. Ласка Пана нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца и едность Духа Святого, нехай будут с усими вами. И с Духом Твоим. Обвящайте радостную новину, обвящайте аж до краю земли. Пан вызволил народ свой. Аллилуйя. Умиловані у Христі Пану, брати і сестри, гэтымі словамі распачынаем святкаванне 6-й великоднай нядзелі. Сапраўды, Jesús Христос праз сваю смерць і воскресенне вызваліў усіх нас з цемры граху і з цемры смерці. І мы, ідучы шляхам Божых запаведзяў, удзельнічаючы ў сакраменце Еўхарыстыі, прагнем адудзячыць доброму Богу за ягоную любоў да кожнага з нас. Сардэчна вітаю ўсіх тых, хто лучыцца з намі на гэтай святой імшы праз інтэрнэт, праз наш канал на YouTube, праз Instagram. Заахвочваем да чыннага ўдзелу ў ахвяры святой імшы. Я падчас гэтай Еўхарыстыі прагну маліцца ў інтэнцыі памерлых, даручаючы Божай міласэрнасці міса Яна ў 26-ю гадавіну пасля смерці, Трыцякевіч Марыю, Станіслава, Юзафа і Марыянну. Няхай добры ласкавы Пан далучыць гэтых памерлых да супольнасці святых у нябесным валадарстве. На пачатку гэтай святой імшы станем у праўдзе перад Богам і прызнаемся ў нашых грахах і слабасцях. Спавядаюся Богу усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага.
Христе, з Духом Святим хвале Бога Отця. Молимся. Усемогутный Боже, ученика Бога, этой радостные дни мы усім серцем прославляли у воскрослого Збавцу. Няхай пасхальная таямница, якую мы цяпер ушановваем, заўсёды праяўляецца ва ўсіх наших учынках і справах. Праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Тобою жыве і валадарыць у єднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Читання книги Дзеяў апостолаў. У тыя дні Філіп прыйшоў у самарыйскі горад і абвяшчаў там Христа, а людзі згодна слухалі, што казаў Філіп, чуючы і бачучы учыненыя ім цуды. Бо з многіх апантанных выходзілі з вялікім крыкам нячыстыя духі, і шмат з паралізаваных і кульгавых было аздароўлена. І была вялікая радасць у гэтым горадзе. Калі ж апосталы ў Єрусаліме пачулі, што Самарыя прыняла Слова Божае, паслалі да іх Пятра і Яна, якія, прыйшоўшы, памаліліся за іх, каб яны прынялі Духа Святога, таму што ён яшчэ не сыходзіў на нікога з іх, бо яны былі толькі ахрышчаныя ў імя Пана Езуса. Тады апосталы ўсклалі на іх рукі, і яны прынялі Духа Святога. Гэта Слово Божие. Воскликни Богу, уся земля. Воскликни Богу, уся земля. Воскликни Богу, вся земля. Спявайте про славу Егонага імя. Прославляйте Яго хвалу. Скажите Богу, якія грозныя справы Твоє. Воскликни Богу, уся земля. Няхай поклонится Тебе вся земля и спявае Тебе. Няхай прославляе імя Твоё. Придите и убачьте справы Бога, грозные справы Яго над сынами человечими. Воскликни Богу, уся земля. И Он зменил море у сушу, пешу перейшли раку. Там радовались у им, и Он владарить у своей моці навеки. Воскликни Богу, уся земля. Усе, хто боится Бога, прийдите
что Он учинил для моей души. Благословленный Бог, який не откинул моей молитвы и не позбавил меня милосердности своей. Ускликни Богу, уся земля. Читання першого послання святого апостола Петра. Умилованные, Христа Пана святите у серцах ваших. Будьте заўсёды готовыми дать отказ кожнаму, хто патрабуе ад вас слова про вашу надею. Але рабіце гэта лагодна, з боязью Божай і добрым сумленнем, каб у тым, за што абгаворваюць вас як злачынцаў, былі асаромлены тыя, хто ганіць вашае добрае жыццё ў Христе. Бо лепей, калі ў гэтым воля Божая, цярпець за добрыя ўчынкі, чым за благія. Бо і Христус аднойчы пацярпеў за грахі, справядлівы за несправядлівых, каб прывесці вас да Бога, забіты ў целе, але ажыўлены ў духу. Гэта Слова Божае. Полюбить с тобой, Отец мой, придем до Яго. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія поводле Яна. Хвала Тобі, Пане. У той час Єсус сказав своїм учням: «Коли любите мене, будете заховувати мої заповіді, і я попрошу Отця, і дасть вам іншого сутішальника, каб був з вами навіки, Духа правди, якого світ не може прийняти, тому що не бачить його і не ведає, а ви його ведаєте, бо він з вами єсть і у вас буде. Не покину вас сиротами, прийду до вас. Ще криху, і світ уже не убачить мене. Ви ж бачите мене, бо я живу, і ви жить будете. У той день спознаете, что я у Отцу моим, и вы во мне, и я у вас. Хто має заповіді моє і заховує їх, той любить мене, а хто любить мене, того полюбить Отець мой, і я полюблю його і об'явлюся йому». Гэта слово Пана. Хвала Тобі, Христе. Коли любите меня, будете заховывать заповеди мои. Дорогие браты и сестры, певний англійський філософ Давід Юм, про якого у його осероді казали як про чоловіка невіруючого, часто у своїх знайомих зустрічався з певним святаром, однак зустрічі були короткими, бо коли тільки філософ заходив, то святар хутко виходив. І одного разу філософ затримав святара і сказав такі слова: «Куди спішаєшся, друже? Ми повинні поступово призвичаюватися один до другого, бо ще шмат часу проведемо разом. Ми ободвох опинимося в місці осудження, я з причини відсутності віри,
ты з прычыны адсутнасці любові. Калі мяне любіце, менавіта, варта сёння, у 6-ю нядзелю велікодную, спытацца ў сябе, што далей? Калі сапраўды любім Бога, то якім чынам павінна праяўляцца гэта любоў? І тут прыклад з жыцця філосафа, бо кожны з нас лічыць сябе чалавекам прыстойным, веруючым, тым, які ўдасканальваецца ў перажыванні веры, аднак часам штодзённае жыццё можа паказаць нешта іншае. Сённяшняе Евангелие чарговы раз паказвае нам, як хрысціянін, чалавек, веруючы ў Хрыста, павінен паказаць сваю тоеснасць. То, якім мы ёсць, адлюстроўваецца ў нашых паступках. Чытаем у Святым Пісанні: «Ці магу любіць Бога, якога не бачу, калі брата свайго, якога бачу, не здольны любіць? Ці магу лічыць сябе верным вучням Езуса, калі адкідаю ягоныя запаведзі? А можа лепш сказаць, ці магу быць добрым вучням Хрыста, калі папраўляю яго навуку?» А кожны з нас часта любіць папраўляць. Вучанне ёсць большым за свайго настаўніка, а не слуга за гаспадара. Езус пытаецца сёння ў нас пра любоў да Бога, пра любоў да бліжняга. Як казаў святы Ян Павел II, якога ў гэтым годзе асаблівым чынам успамінаем, любоў – гэта безінтарэсоўны дар з сябе для другога. Гэты самаахвярны дар з сябе не пытае аб карысці, але ёсць альтруістычным захаваннем. Любоў, што выразна бачна ў сужанстве, сцісла злучана з вернасцю аж да канца. Выразам вернасці Хрысту ёсць радыкалізм у захаванні, у выкананні яго запаведзяў. Дэкалог тлумачыцца як 10 слоў. Вельмі важна гэта не 3, 5, але 10 запаведзяў. Запаведзяў, дадзеных нам з любові і для любові. І нельга да іх ставіцца выбарачна. Сёння часта можна пачуць, што права, закон існуе для таго, каб яго парушаць. Гэтым чалавек спрабуе апраўдаць сваю нястрыманасць, свае памылковыя ўчынкі. Аднак закон ёсць для таго, каб яго выконваць. Ён парадкуе міжчалавечыя адносіны ў свеце. Падобны закон Божы парадкуе нашы адносіны да Хрыста і нашы адносіны да іншага чалавека. Калі любіце мяне, будзеце захоўваць мае запаведзі. Возьмем блізка да сэрца гэтыя словы, бо Езус кажа іх у канкрэтным кантэксце, калі збіраецца паслаць свайго духа, праўды, суцяшальніка, духа мудрасці і моцы, то мае мець пэўнасць, што дары гэтага духа знойдуць прыгодную глебу для развіцця. Ласка Святога Духа, якой прагнем і чакаем, павінна нас узмоцніць у вызнаванні веры, павінна паспрыяць, каб мы больш сур'ёзна ставіліся да хрысціянства. Дарагія браты і сёстры, сёння варта таксама ўсвядоміць блізкасць Бога да кожнага з нас. І я папрашу Айца і дасць вам іншага суцяшальніка, каб быў з вамі навекі. І мы прагнем гэтага Духа, бо дзякуючы Яго ласцы можам выконваць і быць вернымі Божаму закону. Будзем памятаць, што мы ёсць святыняй Духа Святога. Не пакіну вас сіротамі, прыйду да вас. Вядома, хто такі сірата. У сэнсе фізічным гэта чалавек, які не мае бацькоў. Аднак сёння вельмі распаўсюджана сіроцтва эмацыянальнае. Сёння чалавек часта не можа даць рады са сваімі праблемамі, з тым, што ён перажывае ў жыцці. Асабліва апошні час, калі многія з нас вымушаны застацца сам на сам з сабой, гэта адчуваецца. Але мы не самыя. Христос сапраўды прыходзіць,
прыходзіць праз слова і ў Еўхарыстыі. Ніколі нас не пакідае, не даў нам Езус адчуваць сябе сіротамі, таксама праз дар, якім з'яўляецца яго маці, Марыя, якую асаблівым чынам ушаноўваем, перажываючы месяц май. Ці ж невялікая гэта любоў да нас, і гэтая любоў патрабуе адказу. Амен. Вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Христа, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага, перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага спаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале, судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў, веру ў адзіны святы каталіцкі і апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю ўваскрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амен. Да Бога, які выслухоўвае малітвы і спасылае ў нашыя сэрцы Духа Святого Суцяшыцеля, узнясём пакорныя просьбы. Молімся за святы касцёл, каб ажыўлены Духам Хрыста, ён умеў у кожную хвіліну распазнаваць і выконваць волю Бога Айца. Цябе просім. Молімся за пастыраў касцёла, каб яны выконвалі сваю місію у лучнасці са сваім панам і настаўнікам. Цябе просім. Молімся за кіраўнікоў дзяржаў, каб яны належным чынам ацэньвалі ролю касцёла ў выхаванні дзяцей і моладзі. Цябе просім. Молімся за людзей, якім не хапае любові, каб яны спазналі ў сваім жыцці любоў Хрыста Пана. Цябе просім. Молімся за моладзь, якая ў хуткім часе будзе здаваць экзамены, каб яна сумленна падрыхтавалася да іх. Цябе просім. Молімся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб Божае Слово было для нас крыніцаю моцы і святла ва ўсім нашым жыцці. Цябе просім. Даручаем милосердному Богу померлых з наших сем'яў, людзей блізкіх нашаму сэрцу. Молімся асаблівым чынам за памерлых місаяна ў 26-ю гадавіну пасля смерці, за Трыцякевіч Марыю, Станіслава, Юзафа, Мар'янну. Няхай добры Бог адорыць іх вечнай радасцю ў нябесным валадарстве. Цябе просім. У хвіліне цішыні даручым добраму Богу нашыя асабістыя просьбы, падзякі, перапрашэнні, таксама тых людзей, якіх носім у сваім сэрцы. Цябе просім. Усемагутны вечны Божа, выслухай нашыя малітвы, якія мы да Цябе ўзносім, і ўчыні, каб мы верна служылі Табе тут на зямлі і былі годныя сузіраць Тваю хвалу ў вечнасці. Праз Хрыста, Пана нашага.
Молитеся, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру, прийняв Бог Отец Усемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Ойче Небесный, нехай узнесутся до Тебе наши молитвы и ахвяры, каб очищенные Твоею ласкою, мы стали годными удельничать у сакраментах Твоей великой любови. Праз Христа Пана нашего. Пан с вами. І з Духом Твоїм. Угору серці. Узносим до Пана. Подякуєм Пану Богу нашому. Правды годно это и справедливо, слушно и избавенно. Каб мы Тебе, Пане, заўсёды славили, а особливо у гэты час больш урачыста абвяшчалі Твою хвалу. Калі Христус быў ахвяраваны, як нашая Пасха, бо Ён неспынна ахвяруе сябе за нас і заступаецца за нас перад Табою, як наш вечны абаронца. Ён адзін раз прынесены ў ахвяру, ужо больш не памірае, але пасля смерці крыжовай жыве вечна. Таму откупленное чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ў воскресенню Христа, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, неспынна ўсклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Хосанна, Хосанна, на вышинях, Хосанна, Хосанна, на вышинях, благословенный добрый путь из имя Пана, Хосанна, Хосанна, на вышинях, Хосанна, Хосанна, на вышинях, Хосанна. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольна выдаў сабе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы,
подав своїм учням, кажучи: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего престяжения. Успоминаючи смерть з мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб життя і келіх збавлення, дякуючи, що учинив нас годними стоять перед Тобою і служить Табе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой, рассеянный по всім світі, удосконали його у любові разом з папом нашим Францишком, біскупом нашим Александром, біскупом Юзефом і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули у надії на воскрешення, і про всіх, хто у Твоїй ласці одійшов з гэтага світу, і дозволь їм убачити світло обличчя Твоєго. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб ми заслужили удел у житті вічним, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом яе обранником, со святыми апостолами и усими святыми, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалили и прославляли Тебе праз Сына Твоего, Иисуса Христа. Раз Христа с Христом и у Христе, Табе, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, раз усе веки вечные. Называемся детьми Божьими и ими з'являемся, тому осмеливаемся казать. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злого, дай ласкаво супокой у дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захованные от усялякага неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прыйсця збаўцы нашага Иисуса Христа. По Твое Благодарство и моц и хвала навеки. Пане Иису Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью,
які живеш і володариш на віки вічні. Амінь. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. І з Духом Твоїм. Передайте ближнему знак слова. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу. Благословленные, покликанные на вечеру Ягоную. Пані, я не вартим, каб ти вийшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Твои руки, вось мой край, не потонуть мне. Твои руки, берег мой, коли на Бога что. Твои руки, вось мой край, и досягну я этих распростертых рук. Все, по чим сумую я, уже так близко, у обнимки рук твоих, от холоду бегу, першей зорки з неба знак, мій шлях покаже, може сьогодні буде цуд. Побач ти, бачу я, прагну я свята, все ближе быть до тебе, так хочу я, вот и стих оставить
Молимся. Усемогутный, вечный Боже, Ты праз мертвых по устанию Христа отрадил нас до життя вечного. Помножь у нас плен пасхального сакраменту и умацуй хлебом збавлення нашия серце. Праз Христа Пана нашего. Пане Езу, праз заступництва Марии, Маці Твоей, якая народила Тебе с любовью, а так само праз заступництва святого Юзефа, человека доверу, які опіковався Тобою пасля народзінаў, прашу Цябе у інтэнцыі гэтага ненароджанага дзіцяці, якое духоўна хачу усынавіць, і якое знаходзіцца ў небяспеце аборту. Прашу, дай яго бацькам любоў і адвагу, каб яны не забівалі свайго дзіцяці, а пакінулі яму жыццё, якое Ты сам гэтаму дзіцяці прадвызначыў. Амен. Послухаем аб'явы. Святы ружанец на гэтым тыдні просім правесці наступныя ружанцовыя групы. Панядзелак каралевы пабожных школаў, у аўторак каралевы супакою, в сераду каралевы апосталаў, у чацверг у 18 гадзін Маці Божай Суадкупительніцы, у пятніцу Маці Божай Суцяшальніцы, у суботу Маці Божай Радзіцелькі і ў нядзелю у 18 гадзін Маці Божай з Люрд. На гэтым тыдні ў літургіі адзначаем заўтра 18 мая спаўняецца 100 гадоў з дня нараджэння святога Яна Паўла II. А гадзіне 18:30 адбудзецца набажэнства падзякі Пану Богу за папу, дадзенага у адпаведны час Божым провідам. І такім чынам злучымся у малітоўнай салідарнасці з усім каталіцкім светам, таксама з папам Францішкам, які таксама заўтра, 18 мая, будзе маліцца перад рэліквіямі святога Яна Паўла II у Ватыканскай базыліцы святога Петра. У панядзелак, аўторак і сераду з 18 по 20 мая перад урачыстасцю у небаўшэсця Пана будзем перажываць так званыя крыжовыя дні, дні малітвы аб добрым ураджаі. У чацверг, 21 мая, прыпадае урачыстасць у небаўшэсця Пана. Святыя імшы ў нашым касцёле адбудуцца у 9 гадзін, 11, 13 і ў 18:30, а гадзіне 16 святой імшы не будзе. У пятніцу 22 мая распачынаем навенну перад урачыстасцю спаслання Духа Святога. У суботу 23 мая, 29 гадавіна біскупскага пасвячэння пастора нашай дыяцэзіі. У гэты дзень молімся за ксяндза біскупа Александра Кашкевіча аб патрэбныя ласкі у кіраванні нашай гродзенскай дыяцэзіяй. Ужо другая аб'ява аб святарскіх пасвячэннях згодна з канонамі права кананічнага. У адпаведнасці з палажэннямі кананічнага права паведамляю, што дыяканы Андрэй Струкель і Томаш Мікалайчык, якія паходзяць з нашай парафіі, з'яўляюцца кандыдатамі да святарскіх пасвячэнняў. Калі хто-небудзь ведае пра існуючыя перашкоды для пасвячэння, абавязаны сумленна паведаміць аб гэтым ксяндзу пробашчу. Дзякуем усемагутнаму Богу за вялікі дар паклікання да святарства і давяраем яму дыяканаў, якія павінны прыняць святарскія пасвячэнні, а асабліва нашых дыяканаў, нашых парафіянінаў. Сёння пры выхадзе з касцёла заахвочваем браці чытаць каталіцкую прэсу, новы нумар дыяцэзіяльнай газеты «Слово жыцця». Дарагія мае, дзякуем усім вам, хто бере чынны ўдзел у жыцці нашай парафіі, дапамагаючы нашай парафіяльнай супольнасці і працай, і ахвярамі, і малітвай. Віншуем усіх, хто на гэтым тыдні святкуе юбілеі, дні нараджэння, а на тыдзень працы і абавязкаў прымем цяпер Божае благаслаўленне. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословит Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь.
Ідіть у супокої Христа. Дякуєм Пану Богу. Платі Христова, ми Тебе просим, полная ласки, веры в Тебе. Пошли нам Сына, святой коммунии, Бога из Иисуса, дай тяжко жить. О, Мария, наша мати, о, Мария, подарка серця плід. Хай Марія нас полум'я запалить, своїм дітям і надію душу плід. Прими, о Мати, сердце малое, радости горе, наши прими. Хочем скриницы, рады напиться, твоей молитвы, шагаем мы. О, Мария, наша мати, о, Мария, подарка серця плід. Хай Марія нас полум'я запалить, своїм дітям і надію душу W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
смотрел, да? 550.